Всіх вітаю, шановні сябри. З вами, як завжди, я, Свіч, великий могутний. Ну і ми починаємо наше виживання у такої гульні, як шахтерське ремество. Ну, складаність буде нормальна, нормальова така. Ну, все, бонусний куфр, ну, не треба. Створить новий світ. Так, чекаємо. Так, ну, мы опынулись вот таким месцы, ведаеце. Мне оно не падабаецца. Таму мы зараз нарубім дрэва і пойдзем шукаць месца лепей. Так, я, дарэчы, планую здымаць шмат частак шахцёрскага рамяства. І гэта першая, потым будзе другая, там трэцяя, ну, вы разумееце, там, ну, с лайкосам падабаецца відос. Ну, самі разумееце, там. Так, ну можна полепшить нашу кірку. Кірушку так званую. На ўжо каменную. Так. Ну, яшчэ крыху палак накрафцім. Каб у дальнейшем зрабіць больш інструментаў. Ну, я лічу, што гэтага дастаткова будзе. Тым больш я ўжо і не хочу камень гэты добываць. Ну, што там? Так. Меч можна зрабіць. Сякеру. Ну і все, больш нам нічога не трэба, напэўна. Чырвоныя кветкі трэба назбіраць на, ну, каб у дальнейшем зрабіць ложак чырвонага колеру, потому что, ну, ён самы такі, самы файны, самы прыгожы, там, самі разумееце. О, я бачу шмат свінняў. Першыні такое бачу. Колькі іх? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А, ну, не надта шмат.
О, я бачу гэтых, якіх, авец. До рэчы, акурат хапае на ложак нам. Так. Можна адразу ўжо зрабіць. Усё. Так, тут трэба яшчэ наведаць карабель потоплены. Толькі трэба крыху дрэва нарубіць. Ну, каб былі там дошкі, там лодку зрабіць там і так далей. Самі разумееце. Я памятаю, як крафт лодкі быў з лапатай. Ці мне падаецца, ці не было ніколі такого. Было ці не было? Скажыце в каментарах потым. По-моему, было. О, ну, такое. Ну, добра, хай будзе. О, вёска. Тут яшчэ нейкая структура побач з караблём. О, і пачвары. Першы ёсць. Это апошні. Ну всё, можна блутаць. Карта скарбу, так. І, напэўна, яшчэ будзе у караблі другая карта скарбу. Ці не? Не, не будзе. Ну, добра. Ну, можна ў вёску і ўсё. І будзем шукаць скарб. До рэчы, вы бачылі відосік такі «Шукаем фантазі вінаградам». Я ж не памятаю, хто аўтар, але мне спадабаўся відосік такі файны. Рафельны такі. Так званы рафл. Незвычайная такая генерацыя. О, блядь.